Прывітанне, сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вамі вядоўца Віталь Цыганкоў. «Двубой» — гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы — людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай праблемы. Тэма сённяшняга «Двубоя» балючая. Беларуская дылема — з'язджаць ці заставацца. Удзельнікі, музыка Піт Павлаў. Прывітанне. Прывітанне. І пісьменнік-публіцыст Северын Квятковскі. Добры вечар. Прывітанне. Калі я папрасіла апаненту прыставіць сваю пазіцыю, то яны выказаліся так, цытую: «У маім уяўленні праблема выглядае наступным чынам. Гэта, як сказаць першых хрысціянам, навошта вы збіраецеся для малітвы на акупаваных рымлянымі тэрыторыях?» Так сказаў Северын Квятковскі. Піт Павлаў вызначыў два пункты. Першае: «Я тут, каб вернуць сабе сваю краіну». Другое: «Ты альбо ваюеш, альбо данаціш». Ну, але перад пачаткам дыскусіі давайце паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга «Двубою». Яшчэ адзін чыноўнік не туды паставіў лайк. Сілавікі затрымалі дырэктара прадпрыемства «Гомель-Аблбудпраект» Віктара Буракова, паведамляе выданне «Флагшток». Раней пра такі выпадак паведамлялі ў Жлобіне. Там пад пераслед за падабайку ў інстаграме трапіў начальнік мясцовага аддзелу спорту і турызму Яўген Ахрэменка. «Той факт, што ты там напісаў камісію па вяртанні і вывучэнні. Той факт, што ты там шмат працаваў на сістэму. Тое, што ты палітычна лаяльны, сапраўды там нейкі эксплемістыкі пост прыглядзеў, толькі каб іншых сам пакараць». Гэта ўсё не ёсць гарантый тваёй бяспекі асабістай. Расце не толькі колькасць затрыманых беларусаў, якія стала жывуць у краіне, але і тых, хто вяртаецца на радзіму. Гэтак днямі, праўдападобна, за ахвяраванні добраахвотнікам ва ўкраіне, на 5 гадоў зняволення засудзілі 67-гадовую Галіну Краснянскую, якая вярнулася са Швецыі. Агулам жа такіх, каго затрымлівалі пасля мінання мяжы за мінулы год, праваабаронцы налічылі як мінімум 207 чалавек. Варта разумець, што вы можаце не толькі падставіць самога сябе, але і ў тым ліку тых людзей, якіх паведамленні, чые паведамленні альбо чые фотаздымкі змогуць знайсці ў тэлефонах. Праваабаронцы не раяць вяртацца ў Беларусь, калі вы маеце пратэсны бэкграунд. Аднак што рабіць тым, хто застаецца жыць у краіне, як гэта рабілі музыкі Ніскісу? Пасля затрымання чальцоў магілёўскага гурта сярод беларусаў разгарылася вострая дыскусія, заставацца ці з'язджаць з краіны, у якой бесперапынна працягваюцца рэпрэсіі. Рэдактар выдання «Беларускі ежегоднік» Вадзім Мажэйка думае, што не варта гераізаваць тых, хто працягвае жыць у Беларусі, як і тых, хто з'ехаў. А тым, хто вагаецца, з'язджаць ці не, варта адказаць на адно важнае пытанне. Што я такога змагу рабіць у Беларусі, што не змагу рабіць праз Беларусі? І калі тут ёсць зразумелы адказ, так, тады зразумела, дзеля чаго рызыкаваць. А калі гаворка ідзе пра рызыкі без нейкай важнай грамадскай пользы, тады это просто рызыкі. Сузаснавальнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак называе тры стратэгіі паводзінаў беларусаў у гэтай сітуацыі: выключэнне рызыкі, то бок ад'езд краіны, і мінімізацыя да ігнаравання. І калі апошні выпадак праваабаронца лічыць самую небяспечную стратэгію паводзінаў, то другая хавае ў сабе яшчэ больш рызык, пра якія чалавек можа і не ведаць. Нібыта абсалютна ўсе каментары павыдаляў з фрэндоў розных экстрэмістаў, сядзіш сабе ціха, нічога не кажаш і не робіш, значыцца, цябе нібыта пранясе. Але ведаеце, якая штука тут працуе? Працуе яго вялікасць рандом. Таму што ніхто не ведае, на якіх кадрах, на якіх фота, на якіх відэа вы засвяціліся. Заставацца ў Беларусі – маральны выбар кожнага чалавека, які нельга камусьці навязваць. Аднак, калі такую пастанову прынялі, варта падрыхтавацца да таго, што ваш арышт, кажуць праваабаронцы, накладзе цяжар на вашых родных і блізкіх, у тым ліку матэрыяльны. Што варта зрабіць, пакуль да вас не дабраліся сілавікі? Падрыхтаваць сям'ю да таго, што бліжэйшыя 3, 5, 8, 10 год вы будзеце выключаныя з эканамічнага жыцця. Якім чынам? Што вы не толькі не будзеце прыносіць грошы ў сям'ю, а яшчэ і будзеце пастаянным аб'ектам іх выдаткоўвання. Бо ёсць перадачы, ёсць адвакаты, ёсць іншыя накладныя расходы, якія будзе несці ваша сям'я. Падумаць пра тое, дзе гэтыя грошы можна ўзяць. Разам з тым, падкрэсліў Андрэй Стрыжак, перакладаць віну на ахвяру рэпрэсіяў за тое, што яна ёю зрабілася, нельга, бо адказнасць за гвалт і пераслед нясе дзяржава, якая і развязала рэпрэсіі.
Што ж, вось такая, як я ўжо сказаў, балючая тэма, паспрабуем захапіць як мага больш яе аспектаў, ну і перш за ўсё тыя аспекты, якія цікавыя менавіта беларусам у Беларусі. І паводле правілаў нашага адбоя, спачатку даем па адной хвіліне выказацца сённяшнім удзельнікам. Кляска, Піт Паўлаў, ваша хвілінка, што вы думаеце пра эту тэму? Ну, па-першае, я дагэтуль не ведаю, на якім я баку, таму што тэма сапраўды балючая і дакладнага адказа, прынамсі, у мяне няма. Але па тым, што я ўжо тут в эміграцыі, у Польшчы, зразумела, што я абраў фізычна. Гэта першае. І другое, натуральна, я б хацеў вярнуцца да хаты. Я б хацеў быць зараз у Менску. Я не связваю сваю будучыню з тым, што я буду назаўжды эмігрантам, назаўжды буду палякам, ці можа паеду далей у Штаты, у Нямеччыну, гэтак далей. Я хачу вярнуць сабе сваю краіну. Таму я не ведаю, на якім я баку зараз, але мне здаецца, паразмаўляць на гэтую тэму заўсёды варта. Правильна, мені так. І цяпер хвіліна Северина Квітковского. Не абавязкова адказваць, на якім баку. Можна выкласці коротко сваю пазіцію. Ну, я в прынцыпе, пабыў спачатку на тым баку, хто не хоча з'їжджаць. То бок розум мне падказваў, слухай, ну ты працаваў з лепшымі варожымі галасамі Беларусі, як журналіст. Натуральна, што ты там в спісах яшчэ там з тых часоў, там з плошчы 2006 года, можа быць, як мінімум. А вось. І да, я выїжджаў, пасля ўрэшце я вернуўся, падумаў, што я ціхенька дзесьці там залягу, буду як пісьменнік пісаць кніжку пра знутры, што я бачу. Вось, але я недаацэніў. То есть, яны мяне доўга шукалі, але знайшлі прасімку, якую я не дастаў. Яна прыблізна паказвала раён, але там шматпавярховік, яны вот больш за месяц мяне шукалі. Да, і калі я ўжо пынуўся за кратамі на трое сутак, але не адразу сказалі, што трое сутак, але ўжо з крымінальнай справай. Тады ще 2 гады мне пагражала. Цяпер 3. Я завершаю хвіліну. І я выехаў, таму я разумею і тых, і тых. Добра, мы паспрабуем разумець і тых, і сёння ў нашай дыскусіі будзем шукаць адказы на гэтыя дылемы, якія, можа быць, нават не маюць адказу. Ну, от глядзіце, людзі жывуць і, ну, не падазрыюць, што яны пад пагрозай. То бок ёсць, ну, без варыянтаў, як вы сапраўды Севярын кажаце, ну так. Вот ці там я журналіст Свабоды был і Белсату, ясна, што варыянт быў толькі адзін, што так ці іначе затрымаюць і трэба было уцякаць. Тут няма как бы выбару фактычна. Але ёсць людзі, якія, можа быць, нават хадзілі, можа быць, ну, безумоўна пісалі, і яны жывуць і думаюць пра сябе, што, ну, всіх жа не затрымаюць, нас тут 9 мільёнаў яшчэ засталося, затрымалі там, можа, тысячы. Чаму мяне павінны затрымаць? Вот, па-вашаму, гэта правільная латарэя ці не? Я, па-першы, думаю, ну, калі меркаваць па маіх знаёмых і знаёмых знаёмых, большасць якіх, ну, большая частка ўсё ж такі застаюцца ў Беларусі, людзі разумеюць вот эту рандомнасць. Да, то есть губазікі яны як бы стреляюць з кулямёта па кустах і ў кагосьці ды трапяць. Вот, ну, это мой вобраз такі вось, як яны ловяць. А ГБ, ясна, што іх там свае спісы старыя, там іншыя, ну, я дапускаю, што іх іншыя, можа быць, яны дзесьці супрацоўнічаюць. Але, ну, слухайце, больш за мільён чалавек за 4 месяцы першых прынялі ўдзел в акцыях, ад вялікіх маршаў да дваравых там нейкіх, да. Польшча гатовы прыняць зараз мільён чалавек. Ну, стогнуць ад 1,5 мільёна украінцаў. А хто яшчэ гатовы от всіх актыўных удзельнікаў прыняць? А вы яшчэ дадайце да гэтага мільёна тых, хто не мог выходзіць на вуліцу па розных прычынах, хвароба, там іждзівенцы і гэтак далей. Але донаціў ці лайкаў там, ну, то есть гэта не 1 мільён. Вось куды гэтым беларусам выехаць? І вот гэта сапраўды вот такая весь час пастае, што всіх не арыштуюць, і гэта было ў 20-м годзе, але таго канкрэтнага чалавека, якога арыштавалі, які зараз сядзіць, яго гэта ўжо не сагрэе. Піт, што вы скажаце? Слухайце, я 2 гады сустракаўся з людзьмі ў Беларусі, і першае пытанне было, а чаму цябе яшчэ не пасадзілі? 2 гады, таму што... З 20-го по 22-й прыблізна. 22-й, восень.
А осень 22-го. Я выехал наприкінці кастрычніка. І у мене відказу не було. Ні, зараз є. Я бачу, у мене було таке питання. Я бачу зараз систему, що спочатку вони прокручували про систему всіх, кому давали сотні. Тобто кому давали сотні, потім їх забирали ще раз, давали по другим, на другім колі давали некі такі хімії, ще нешта. А зараз тим же самим дають розстріляні ось гэты 15 год, 25 год, 18 год. Це все були ті ж самі. Але ось гэтае коло не вельми поширалося. Коли тільки хтось... Бо ким лянота шукати нових, вони просто йдуть по старих адресах. Безумовно, безумовно. Да. І ось зараз я бачив, навіть Азаров виклав некі списи з музиками, і там першиню я убачив, що фігурувало моє прозвище. І я убачив ось гэтий протокол, і він виглядає як справжній, і там бачно, як дзейнічав гэтий чоловік, гэтий лейтенант, чи навіть капітан. І він знайшов недзе в інтернеті, напевно, на нехці чи ще недзе, хто в ці дні виступав, зробив таку аналітичну нейкую цидулку для свого керівництва. І в гэтай же цидулці він подклав ще й соломку для мене. І він написав, що Піт Павлов, який самий активний з цих всіх перелічених, він ІП, де головне, якби... Головна діяльність прописана концертна діяльність. Так быццам бы ён займається тим, чим і мусіць займатися. Якби. Я это прочитав таким чином, що на ось гэтым узроўні, на нейкім, ім дають нейкую задання гэтым мінцятам, яны яго виконують, але яны не рвуцца выдатнікі. Ну вось тут і гэты выпадак, які найбольш узварушыў беларускае грамадства з музыкамі Ніскіса, паколькі, ну, яны тут што хаваць, гэта все бачылі, гэты вялікі быў зроблены на іх песню кліп, дзе яны ідуць пасярод белых сцягоў, пасярод. І вось яны зрабіўшы такі кліп 20-м годзе, яны працягвалі жыць у Беларусі. Як вы, што вы на гэта скажаце? Ну, першае, самае галоўнае, ну, я правабаронцам дарую катэгарычнасць пэўную, да, таму што, ну, это іх задача, просто каб мінімалізаваць затрыманне, арышты. А ўсе астатнія, якія там на іх глядзяць, типа, вы што, інфантылы, да вы што, не разумееце, ну, выехавшыя, я лічу гэта, ну, на мяжы з абразай. І чаму я з першых хрысціянамі прывёў той же прыклад? Таму што, ну так, а ну і ёсць. Вось ваша думка, што гэта ўсё думы выбар быў, так? Для людзі, ну, не толькі іх, а многіх людзей. Для людзі, не, паслухайце, заставацца ў Беларусі гэта форма супраціву таксама. І калі цябе затрымаюць і пасадзяць, калі ты свядома гэта робіш, ты вядомы чалавек, магчыма, там ёсць такая опцыя ў галаве, што гэта таксама працуе, ну, супраць рэжыму. І тут вельмі трэба асцярожна, асабліва от мяне з нізкі уразіла і непрыемна уразіла гісторыя. Вось гэта дама са Швецыі, там відавочна, тут ужо ў Польшчы людзі расслабленыя, не да канца разумеюць, што з усходняй мяжой адбываецца. А ў Швецыі, мне здаецца, бывалі ж выпадкі, нават людзі не былі на падзеях 20-го года, яны жылі ў Польшчы, ў Швецыі, сям'ю забралі і проста пісалі каменты, да. Прыехалі ў Беларусь, іх схапілі, не, да, за дзеянне. Ну, а за каменты. Вот сям'я прыехала адкульсьці там з Нямечыны, ну, карацей, ад Польшчы яшчэ на захад кудысьці. Цэлая сям'я з 2009 года не былі ў Беларусі, іх за каменты забралі. То есть у іх у галаве, так і у нас раней у галаве такога не было. От вы сказалі праваабаронцаў, якраз у нас ёсць меркаванне аднаго з вядомых беларускіх праваабаронцаў на тэму, чаму беларусы вяртаюцца ў Беларусь, не гледзячы на рызыку затрымання. Людзі могуць проста не ўсведамляць гэтай рызыкі. Так мяркуе былы палітвязень, праваабаронца Леанід Судаленка. Улада татальна просто затрымлівае ўсіх, не гледзячы, ці то ён задонаціў некалькі год таму 5 даляраў, ці ён задонаціў у 100 разоў больш, ці то ён лайкі якісьці, ці каментар паставіў, усё равно людзей затрымліваюць, тых людзей, якія вяртаюцца з-за мяжы. Магчыма, гэтыя людзі і ўжо і не памятаюць, што яны, напрыклад, у 20-м годзе рабілі, ці ў 21-м, ці донатілі, ці ў сацыяльных сетках, яны штосьці якісьці следы там
пакінулі, да? Але ж усё гэта спецслужбам беларускім вядома, яны ж гэтую, як кажа Кубраков, мы ўвядзем інтэрнэт-выведку, то бок вялікія яны сілы кінулі на тое, каб маніторыць, вось, маніторыць усе сацыяльныя сеткі, увесь інтэрнэт, што тычыцца беларускага, так сказаць, вось, на наратыву, вось такога пратэснага ў першую чаргу наратыву. У эфіры «Двубой», другі раунд. Мы з Пітам Павлом і Сярыну Кіткоўскім абмяркоўваем вечную беларускую тэму «З'їжджаць і заставацца». Пітя, папрашу вас, можа, адрэагаваць на вось гэты тэзіс, які выказаў Северын, ну, безумоўна, не толькі ён, што заставацца ў Беларусі для многіх людзей гэта своеасаблівая форма пратэсту супраціву, але мы павінны ставіць жорсткія пытанні, рэалістычныя пытанні, а што яна нясе, а на дадзены момант што магчыма, і калі гэтыя людзі будуць проста затрыманы і адпраўленыя за краты, каму ад гэтага будзе карысць? Ну, глядзіце, я эмацыйна і па фактах цалкам на 100% згодны. Беларус мусіць жыць у Беларусі. Я хачу жыць у Беларусі. І натуральна, вось гэтае параўнанне з першахрысціянамі, ну, блізка да майго самаўсведамлення. Мы мусім там жыць. Альбо все разам узняцца і перанесціся ўсе 10 мільёнаў на нейкую выспу, на нейкую ментальную прастору. Бо я люблю менавіта гэтыя канкрэтныя кавалкі зямлі. Я хачу быць там. Але, напрыклад, самым галоўным вось гэтым змагаром такім быў для мяне сімвалам, быў Саша Пушкін, які свядома, ну, ягоная як бы ідэя была перагрузіць сабою вось гэтую сістэму. То бок сістэму пенітэнцыярную і наогул ментовскую. Таксама на маіх вачах паступіў Саша Пушкін, і я, магчыма, апошні, хто размаўляў з Мацкевічам. І ён мне сказаў тыя ж самыя словы, што ён не з'язджае свядома. І вось я зараз думаю, што калі б Саша быў тут, і калі б Мацкевіч быў тут, было б больш карысці, натуральна, для нашай справы, для нас усіх. Таму, натуральна, зараз, напэўна, прыйшоў час пераацэніць ўсё, што было. Напрыклад, мой выпадак – гэта Ніскіс. Іх не бралі, і мяне не бралі. У той дзень, калі яны здымалі кліп, в той дзень я з іх сустрэў там. Я не ведаю, я, напэўна, папал в іхны футаж. Яны проста выразалі мяне з кліпа, але памятайце, вось гэты мой канцэрт перад ОМОНам, это ў гэты самы дзень было, калі яны здымалі кліп, я іх там сустрэў. 23-го ж не мне здаецца? 20... Неделя была 23-го, самый великий митинг. Значыцца 23-го, вось. І гэта ў гэты дзень. І вось я з'ехаў 2 гады чакаў, а яны, атрымоўваецца, чакалі 3 гады. І, напэўна, все ўжо. Вось зараз момант, калі ўжо у гэтых вот шараговых ментят скончыліся вось гэтыя адмазкі, што вот этого па трэцім, па сёмым коле, а гэтага. Зараз яны пачынаюць шарсціць па ўсім спісе. І, на маю думку, спіс – это не мільён і не 2 мільёны. Я бачу перад сабой 10 мільёнаў. Все 10 мільёнаў беларусаў удзельнічалі ў супраціве. Вы самі чулі, як амонавцы, якім Лука крычаў красаўцы, як яны каментавалі ягоны выхад. Мы ж чулі з камераў. Яны таксама ставяцца да яго паблажліва, і яны яго не шануюць, і падтрымліваць яго яны будуць роўненька 1 секунду. Хто першы дабяжыць і хто першы зробіць гэты кантрольны в галаву. Таму проста зараз па-першае, пік рэпрэсіяў, і па-другое, зараз ідзе незалежачая ад нас рэч сапраўдная вайна. Северын, ну так прыгожая, так сказаць, метафара, ці як назваць, пра першых хрысціян. Ну, яны пакутвалі, от беларусы, якія застаюцца, таксама пакутваюць. Ну, все-таки, можа быць, мы жывем трошкі больш гуманным грамадстве, чым жылі тады першыя хрысціяне, і, можа быць, адштурхоўвацца ад ідэі такіх пакутаў, ну, не зусім правільна. Ацэнка чалавека мусіць быць вельмі акуратная. Вось супраць чаго я пратэстую, каб пазакрывалі, ну, падумалі перад тым, як адкрываць рты, людзі, якія там сумняюцца, ну, называлі іх інфантылами, там, напрыклад, наіўнымі.
Ну, такое чуванне, што людзі апраўдваюцца як бы сябе, што ты няёмка, што ты там сядзяць за справу, а мы тут вот на свабодзе. Магчыма такое. Наконт нашай справы, нам трэба ўсё, ну, не з нуля, за намі бэкграўнд, але за мяжой не зразумела, якая наша справа, у чым яна. Піт там сказаў, што, ну, правільна сказаў, што ідзе вайна, а іншае пытанне, што а сусвет не хоча гэта прызнаваць. І Польшчы не хочуць гэта прызнаваць, і тым больш далей на захад не хочуць гэтага прызнаваць. А ёсць шмат людзей, якія не гатовы ў Украіне змагацца, таму што вот яны хочуць у Беларусі. Ну, аб'ектыўна рэальнасць, што беларуская, ну, назавём слова палітыка, будзем браць двукосі, ці не незалежная ад улады, і назавём слова беларускія СМІ ўжо без двукосі, могуць працаваць толькі з-за межаў Беларусі. Гэта то, што ёсць на. Правільна, ну я, напрыклад, увогуле, я яшчэ ў 20-м годзе, калі 16-го я пабачыў вось это мора першае. Я падумаў, што ну трэба медыям выязджаць за мяжу, пакідаць добраахвотнікаў на падпольным этам. А я калі яшчэ пабачыў гэтых в камізэльках з надпісам прэсы, думаю, ну клас, вот вам, ну, в сэнсе, я зразумеў, што вайна пачалася. Я это зразумеў, калі 10 жніўня мне прыслалі фотку кастрычніцкі РОВД, там людзі ў тры штабелі ляжаць адзін на адным у дворыку, а мне яшчэ сказалі, што кожнага з іх ударылі галавой бетонную сценку. Всё, гэта вайна, в маім разуменні, пачалася. А ў нас грамадства вельмі сегментарна. Хтосьці разумеў 16-го, хтосьці 20-го, хтосьці дагэтуль не зразумеў. А вось, таму што няма каму прамовіць гэта чётка і выразна. А? Ну, прамаўлялі не раз, просто не кожны хоча верыць. Што, хто, што вайна ідзе, ніхто не прамаўляў? Да, все прамаўлялі. Няма аўтарытэтаў. Ну, дадзену падку, давайте пра аўтарытэты паговорым в трэцім раўндзе двубоя. А пачнем з традыцыйнай таксама нашай рубрыкі, калі ўдзельнікі дыскусіі задаюць пытанні адзін аднаму, ўжо пазіцыі выкрасліліся некаторыя, можа быць, спрэчныя моманты. Піт, што б вы хацелі ўдакладніць у Севярына? Па шчырасці, мне настолькі сімпатычна пазіцыя Севярына, што але яны ў вас адрозніваюцца. Вы, можа быць, сімпатычны адзін аднаму, але вы гаворыце абсалютна розныя рэчы, в прынцыпе, у некаторых пытаннях. Ну так, я спрабую дзейнічаць, па-першае, в інтарэсах праграмы, па-другое, ўсё ж такі, сапраўды, і я, і Севярын, мы выехалі. І зараз фактычна мы тут. І зараз тут трэба альбо шукаць сабе тут, альбо пад, ну, нейкім чынам пераплываць бух ці праз Расію в'язджаць в Беларусь і ствараць там сапраўднае падполле. Наколькі гэта будзе эфектыўна? Тады, напэўна, было эфектыўна, але мы не здолелі. А зараз, калі ідзе вайна, напэўна, не эфектыўна, таму што зараз у любы момант могуць проста стрэліць цябе. І гэта будзе проста, ну, такая ахвяра выпадковая. Таму Можа, пра ахвяры вы хацелі спытаць Севярына сваё пытанне? Ну, ну, наконт здолелі, не здолелі. Мы была стыхія. Чаго зноў жа ж не могуць зразумець людзі. Нават з суседняй краіны не могуць асэнсаваць гэты феномен, гэты цуд. Самаарганізацыі, без арганізацыі, без лідараў, там, без партыі, без нічога. Вот этого вот. На маё разуменне, чаму мы не можам пакуль удзельнічаць у этой вайне, няма палітычнага рашэння, в прынцыпе, па Беларусі, што ўнутры Беларусі, Беларусі, паза Беларусі, што па вялікім рахунку патрэбная армія хакераў на тэрыторыі нейкай краіны, якая проста паралізуе працу ГБ, Губазіка і ўсіх астатніх. І чыста тэхнічна гэта магчыма, таму што гэта не Кітай, не ЗША, гэта армія лукашыстаў, яна не такая вялікая, і ўсё гэта можна заблакаваць. Але гэтыя хакеры, 100-200 тысяч чалавек, яны мусяць дзесьці знаходзіцца. Ну, нашы кіберпартызаны якраз і кажуць, што сярод іншай у іх дзейнасці ёсць нейкія абмежаванні, паколькі нават то, што яны зараз робяць, яшчэ не самыя такія, не самыя жорсткія дзеянні. Гэта ўжо не адпавядае заканадаўству краіны, дзе яны знаходзяцца, еўразвязу. Сірін, можа, вы б спыталі што-небудзь, удакладнілі пазіцыю Піта?
Я хочу у Піта спытаць, Піт, як ты уяўляеш за мяжой паняцце «мы» і «наша справа»? Больш-менш спрабую фармуляваць вось гэтую пазіцыю Пракоп'яў. Ён звяртаецца да ўсіх рэлакантаў, да ўсіх нашых, да ўсіх беларусаў, якіх я бачу пасля 20-го года колькасць павялічылася беларусаў удвая. Раней тыя, хто казалі, што мы там, ну, типа полупалякі, полурускія, яны пасля 20-го года все сталі беларусамі. Гэта старая эміграцыя яшчэ з 18-го года, з 17-го года і нават перад рэвалюцыяй. Нас стала 20 мільёнаў. Наша справа стала настолькі прыгожай і сімпатычнай, што да нас далучылася вялікая колькасць людзей, якія ўжо стала жывуць на Захадзе. І вось наша справа, мая справа, нарэшце аб'яднаць усіх беларусаў, колькі іх ёсць, таму што мэта ў нас адна – вярнуць сабе сваю краіну. Потым мы ізноў можам распаліць наш любімы бульбасрач. Але да гэтага моманту, калі ласка, мы мусім аб'яднацца. Нам трэба ўсё ж такі зразумець, што мэта ў нас адна, і што тыя людзі, якія працуюць на гэтую мэту, яны могуць памыляцца, яны могуць рабіць зігзагі, але яны нашы. І вось гэтых нашых нам і трэба аб'яднаць. І вось тут, Пітру, падыходзіце міжволі да той тэмы, якую я хацел закрануць, таксама, мне здаецца, даволі жорсткай, гэта патэнцыйнае вяртанне вось всіх людзей, якія зараз за межам Беларусі, якія вымушаны тут быць, патэнцыйнае вяртанне ў Беларусь. І пра гэта шмат дыскусій, і адны кажуць, што залежыць усё ад часу. Маўляў, праз год-два вернуцца многія, а калі гэта зацягнецца на 3-5 гадоў, то вернуцца вельмі маленькі працэнт. Я, праўда, не бачу ніякай залежнасці. Калі ёсць у мяне ці ў вас жаданне вернуцца, мне не важна, праз колькі гэта будзе, праз 3-5 ці праз 1 год. А калі не манажыць, тады ўжо іншыя жыццёвыя стратэгіі. А вот пры гэтым І вось маё пытанне. Як мы бачым, уяўляем гэта вяртанне? Гэта на белым кані, на белым абрамсе? Ці тыя людзі, якія там зараз, ну, безумоўна, пакутуюць больш за тых, хто тут апынулся, яны скажуць, слухайце, ну, вы нам не вельмі патрэбны, ні палітыкі, ні, можа быць, нават в пэўным сэнсе творчыя людзі. А можа быць такое? Ну, я думаю. Можна я? Да, Каляска. Піць, прабач. Каляска. Я просто слухаю, я уявіў сабе карціну, вот уявіце сабе, апошнія дадзеныя польскіх сацыолагаў, не сацыолагаў, польскага ўжонду в справах цудзуземцаў, па-моему, замежнікаў, што 130 тысяч людзей з беларускімі пашпартамі знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы зараз. Маюць легальнае права жыць, а не, маюць права на жыхарства, там яшчэ больш, там у некаторых ужо паскончаліся пашпарты. Маюцца на ўвазе дзейныя беларускія пашпарты 130 тысяч. Вот уявіце сабе, што хаця бы 30 тысяч з гэтых людзей, там адмінусуем дзяцей, там большасць жанчын таксама, якія там, ну, звычайна пікуюцца дзецьмі, там, ну. Вот уявіце сабе 30 тысяч беларусаў палітычных, да? Адначасова, вот заўтра пачынаюць вяртацца ў Беларусь. Ну і што? Чым ваша ідэя? Это заград атрады адразу, таму што яны проста тупа спужаюцца. Разумееце, што вот это вот мы, вот, давайце, вяртайцеся. А насамрэч, калі б мы рэальна захацелі вот вернуцца, ну, лепш не 30 тысяч, а 130 тысяч з усіх, вот, то ляці 130 тысяч беларусаў в адзін дзень сталі на межы вяртаюцца. Вы всех не пересажаете, а по-другое утекаете, хлопцы. Потому что люди ж могут по-иншему зарегавать. Я это зараз скажу как письменник. Да? Это как сюжет для фильма. Это саправды так. Але... Больше кинематографично, чем реалистично. Кинематографично, чем реалистично. Але за кожной каской все равно есть пэўная, скажем так, зерня реалистичная. І не здарма, в прынцыпе, вся эта мілітарызацыя, якую мы зараз назіраем, з аднаго боку Беларусі, з аднаго боку это падыгрыванне Расіі, типу, вот мы тут, ну, першы на вайне з НАТО, там все, а іншыя яны реально сябе, ну, капаюць акопы супраць беларусаў. А вот уявіце сабе, што, ну, наступны чорны лебедзь, людзі зноў не вытрымліваюць, толькі яны ўжо не з мірнымі пратэстамі ідуць. Ну, это сапраўды, то, што наступны пратэст ўжо будзе не такім мірным, здаецца, зараз многім відавочна, але вот калі паказаць пра гэту тэму
момант вяртання, сітуацыю вяртання, як выяўляеце, колькі захоча вярнуцца? Ну, глядзіце, у мяне ізноў жа сінтэтычны адказ. Па-першае, тыя, хто не вернуцца, яны назаўжды застануцца нашымі агентамі за мяжой. То бок, хто тут уладкуецца. У мяне шмат сяброў, якія уладкаваліся ўжо на Кіпры, шмат хто ў Нямеччыне. Или гэта вельмі свядомыя, вельмі в Штатах, вельмі свядомыя паспяховыя беларусы. Я зараз аб'язджаю. Бак яны прымаюць удзел беларускім жыцці в нейкай ступені. Яны актыўна прымаюць удзел. І калі я туды прыязджаю, яно яшчэ як бы ім дае такую дадатковую кроў. Ось, не толькі я, мае калегі. Яны ездзяць с нашими концертиками, але мы як бы такие кропки кристаллизации. Але вертание может быть и таким, як каже Северин. Просто все сядут на свои, у кого еще на белорусских номерах, а кто и на польских номерах, и в один день приедут и просто сомнуть. Потому что помежники не будут стрелять. Стрелять будут только вось гэта... Здесь вертание только, я кажу, про после змены режима. Нет! Як каже Северин. По-перше, есть силы, я их бачу на свои очи, якія могут туда прийти с автоматами. И яких досыць, яких хопить, каб змесці просто вот это все, не трэба нават вось гэтых 30 тысяч і 100 тысяч, а ўявіце сабе 30 тысяч беларусаў з автаматамі. Я магу ачоліць, ну, я ніколі не ачоліваў полк, але я лёгка магу ачоліць роту. Таму... Ротнага ўжо маем. Таму... Полк ачоліць Пракоп'ю. Не, ну, ён прэтэндуе... На армію. На армію, калі ласка. Таму... гэта не толькі літаратурны образ. На тым баку няма прынцыповых супраціўнікаў. На тым баку зняволеныя людзі, якія выконваюць сваё жыццёвае прадназначэнне. Это вот гэтыя хлопцы з непоўных сямей, з невялікіх мястэчкаў беларускіх, якіх набралі в этот амап. І вось яны там выконваюць вось гэтую ролю, уздымаюцца па гэтым ліфце, які зараз все вышэй і вышэй іх узносіць. І там не бачна шчасця на тым баку. Там бачна дзікі страх вось гэты. Таму натуральна мы туды вернемся. І так... не на белым абрамсе, а на нашых патрёпаных фальксвагенах пасатах. Вось на гэтым всём. І тады, калі вертацца да галоўнай тэмы нашай сённяшняй дыскусіі, заставацца ці з'їжджаць, то з гэтого пункту гледжання дылема па-новаму гучыць. Бо тыя людзі, якія там засталіся, свядома для таго, каб змагацца, для таго, каб яны просто чакаюць свайго часу. Не верыць, я, в прынцыпе, не веру, што гэтая сітуацыя можа зацягнуцца там на новы там сталінскі перыяд на 20-30 гадоў. А калі так разважаць, сябры мае, тады просто... Просто забывайце пра ўсё гэта і, не знаю, стварайце новую рэальную Беларусь. Дарэчы, ніхто не займаецца арганізацыяй дыаспары, пра аўтарытэту. Вот. Ну, магла б спадарыня Ціхановская, яна, відаць, залежыць ад там, нейкіх сваіх унутраных справаў. Трэба наладжваць дыаспару сур'ёзную, як гэта, врэшце, там, калісьці палякі ў ЗША рабілі, там, заходнія ўкраінцы ў Канадзе, каб... банкі свае, там, ну, нам это спатрэбіцца, ну, як Піт сказаў, агенты нашы. Да? В сэнсі, для чаго? Разлічваць чым-то надоўга? Каб была беларускае жыццё, каб людзі не растварялись. Ну, на Кіпры ты там ці в Батумі ты не растварышся, канешна, табе надта адрозная культура. А ў Польшы вельмі лёгка, вон дзеці могуць ўжо праз там некалькі гадоў ўжо пад палякаў не адрозніш, ну, па маўленню. Вось, таму патрэбна беларускае жыццё, пакуль мы вот, не можам уплываць наўпрост на тое, што адбываецца ў Беларусі, трэба ўплываць на тое, што адбываецца за мяжой. А можа быць, все-такі спрабаваць уплываць на тое, што адбываецца ў Беларусі? Як вы это бачыце? Ну, слухайте, я не заклікаю вас зараз донатіць на дроны. Всім вядома, што я збіраю на дроны. Я не заклікаю вас лайкаць кожны мой пост. Але я заклікаю вас, тых, хто зараз у Беларусі, глядзець нашы праграмы, не абавязкова лайкаць, не абавязкова нават падпісвацца. Глядзець, быць в курсе і
у момант Ч, ці назовем іншыя літары, мне просто падабаецца Ч, таму што песня беларуская такая. Тры чарапахі, таму што мы заўсёды скарачаем тры Ч у нашым спісе. У час Ч, ці ў час тры Ч, быць гатовым просто сустрэць і ўсё падрыхтаваць, як прынята ў княстве літоўскім, ўсё падрыхтаваць да прыхода нашых. Каб калі прыйдуць нашы, ўжо ўсё было на сваіх месцах. Просто рушнік, хлеб і ўсё. А калі, ну, в сэнсе, калі мы кажам зноў пра гэтыя жыццёвыя стратэгіі, то у кожнага безумоўна па-свойму, но мы сёння выказваем свае меркаванні і, можа быць, нашыя парады, то чалавек, які зараз задумваецца, можа быць, і пабачыў там в анонсе ці убачыў нашу перадачу і вырашыў паслухаць, што, можа быць, паважаныя разумныя людзі яму скажуць, а ён, можа быць, зараз вырашае яму з'язджаць і заставацца, вы асмеліцесь даць нейкую параду? Ну, я асмелюся даць параду павозіць сабе больш так, паўпадпольна, скажам так. Сімку змяніць, вогалі, можа быць, не карыстацца мабільнай сувязю, там праз всякія вай-фаі, там звязвацца з кім-небудзь. Ну, калі чалавек адчувае, што яго праўду могуць затрымаць. Але вось сказаць, што не, давай вот з'язджайце, наадварот заставайся, я на сябе такой адказнасць не вазьму. Всё вельмі індывідуальна. І ваш погляд? Тыя, хто, як я і як Ніскіс, дакладна ведае, што ёсць за што, зараз час, напэўна, з'ехаць. Тыя, хто проста сядзіць у Беларусі і лічыць, што яго не закране, таму што дагэтуль не закранула, абавязкова зразумейце, што зараз ідзе вайна, абавязкова закране. Прычым рандомна закране, любога закране. Нават той, хто зігуе зараз, закране. Я 2 гады вырубал телефон, вяртаючыся да хаты, і не запальваў святло. Ціхенька глядзеў пры зачыненых заслонках, глядзеў на кампутары ў слухаўках нейкія відосікі. 2 гады я так жыў. Канешне, у мяне з'явіліся нейкія неўрозы, ад якіх я дагэтуль не пазбавіўся. І тыя, хто мяне ведалі раней, казалі, што я раней быў, ну, больш вясёлы чалавек, больш разважлівы. Але я і спортам спрабую займацца, і там і харчавацца па-іншаму. Таму, калі ласка, все, хто зараз у Беларусі, вы ўсе пад пагрозай. Все-все-все. І менты таксама. Вы нават пад большай пагрозай, таму што сістэма пачынае пажыраць са сваіх. Недасканалы, не ідэальны. Як там была эта літаратурная? Мы будзем заклікаць ментоў з'язджаць. Літаратурнае было. Зараз не час быць не супраць. Зараз час быць актыўна за. Таму, калі вы не хочаце актыўна за, калі вы не хочаце, каб вашы дзеці зігавалі і вывучалі вось гэтую звышновую гісторыю спецаперацыі, напэўна, можна ўжо з'ехаць. Што ж, у нас застаецца 2 хвіліны, это час для завершальных выступаў. Мне падалося, што Піт так фактычна так атрымалася, што з нейкім завершальным словам, але тым не менш у вас яшчэ ёсць па 30 секунд падсумаваць вынікі нашай сённяшняй дыскусіі ці сказаць тое, што, можа быць, яшчэ не было прамоўлена. Цвярын. Ну, вось на конт рандомнасці, ведаеце, так тым-то і справа, што я просто адразу, пакуль слухаў Піта, я уявіў кучу сваіх знаёмых, ну, як журналіст, я просто ведаю кучу людзей, якія застаюцца ў Беларусі, але, ну, яны могуць трапіць калі рандомна, але, в прынцыпе, я бы ім не сказаў з'язджаць, я бы просто сказаў, заклікаў, зразумейце, ідзе вайна, Беларусь, частка вайны, Беларусь акупаваная краіна, просто ўлічваць гэта, калі, ну, змяніце крыху сваё жыццё. Будьце асцярожні. Да, асцярожны і канкрэтна вот звязана з тым, каб вас не маглі дзесьці там пелінгаваць, там, не знаю, з'єць у рэшце-рэшт куды-небудзь. А калі да вас выпадкова прыйдзе які-небудзь незразумелы персанаж, вы ўжо будзеце ведаць. Піты вашы 20 секунд. Я бачу, калі граў во дварах, не ведаю, 30-40 тысяч людзей, якія былі актыўна супраць і якія ўсе пад пагрозай. Гэта першае, таму будзьце асцярожны. А для тых, хто ўжо з'ехаў, данатце на дроны і знайдзіце сваё месца ў нашай вайне, каб нам вярнуць сваю краіну.
Дякую, дзякую, гэта быў такі творчы двубой, у якім ніхто не пацярпеў, двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі, чыя пазіцыя падалася вам больш цікавай, пераканаўшай. Глядзіце нашу праграму на YouTube, дасылайце свае ацэнкі і каментары, зразумела, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў, заставайцеся з Белсатам.